Пра дзіўны рост папулярнасці Максу паведаміў у сацсетцы X беларускі ASO спецыяліст Артём Ткачук. Паводле яго, прыкладна тыдзень таму Макс заняў першае месца ў Google Play і App Store у Беларусі, а рэйтынг мабільнай праграмы ў Андроідзе за некалькі дзён падняўся з 2,9 да 4,2. У iOS-версіі за тыдзень з'явілася каля 1000 новых водгукаў. Адкуль такі ўсплёск папулярнасці? Падобна на тое, што крамы аплікацыяў адсочваюць краіну карыстальніка паводле наладаў акаунту, а не геалакацыі. Таму лічбы для Беларусі могуць даваць і беларусы, якія жывуць і працуюць у Расіі, усталёўваюць Макс пасля абмежаванняў на званкі ў Тэлеграме і ў WhatsApp. Ёсць яшчэ адна версія. Блогеры знайшлі ў сеціве прапановы пакінуць водгук на Макс за амаль 16 расійскіх рублёў. Гэта можа тлумачыць рэзкі рост пазіцыяў у рэйтынгах. Фронт-энд частку мессенджер моцна нагадвае Telegram. Можна пісаць паведамленні, тэлефанаваць, дасылаць стыкеры і весці каналы. Пры гэтым у Максе ўжо актыўна прысутнічаюць расійскія прапагандысцкія медыі. Ад ТАСС і Russia Today да аргументаў і фактаў і НТВ. Дагэтуль нічога не вядома пра бяспеку гэтага мессенджеру. Ці зробіцца Макс сапраўдным канкурэнтам Тэлеграму ў Беларусі? Пакуль адкрытае пытанне, але яго імклівы ўздым на вяршыню рэйтынгаў выглядае як мінімум падазрона. Зараз гэтую тэму абмяркуем з нашым наступным госцем Майк Ананін, спецыяліст у лічбавым кіраванні і эканоміцы, заснавальнік праекту Мэта Беларусі Vera Global. З намі на відэасувязі. Майк, вітаем вас, добрый вечар, дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне, добрый вечар. Ну, а як вы лічыце, ці сапраўды гэты месенджер стаў папулярны сярод беларускіх карыстальнікаў, ці ўсё ж такі гэта проста статыстыка ягонага пампавання на прылады мабільныя? Ну, перш за ўсё, гэты месенджер быў зроблены, каб мець мажлівасць сачыць за карыстальнікамі, браць інфармацыю IP-адресоў і другіх дадаткаў, усталяваных на тэлефоне і так далей. Калі мы памятаем сітуацыю ў Беларусі з судамі над людзьмі, якія каментавалі або сядзелі ў экстрэмісцкіх групах, то для гэтага трэба было захапіць тэлефон і зламаць яго ў міліцыі. Але цяпер Макс Месенджер адпраўляе гэтыя даныя адразу ў дзяржаўныя структуры, і таму не трэба мець фізычнага кантакту з чалавекам і з яго тэлефонам. І гэта дае таксама, пазваляе нам убачыць яшчэ адну сторону, чаму расце гэты рэйтынг. У Беларусі вельмі шмат амонаў, міліцыянтаў і вайскоўцаў, і гэтыя людзі вымушаны усталяваць гэты месенджер у себе на тэлефоны, і таму гэта таксама гаворыць о ўзроўні усталяванняў у рэйтынгах. Таксама вот вы кажаце, што на рэйтынгі можа паўплываць тое, што усталёўваюць яго па загадзе сілавікі, а я вось звярнуся да вынікаў нашага галасавання. Карыстаюцца месенджерам Макс сярод тых, хто ўзяў удзел у нашым галасаванні, усяго толькі 3%. 70% адказвае, што не карыстаюцца, і 27% увогуле не ведаюць, што гэта за месенджер. І мне падаецца, што тут варта ўсё ж такі разабрацца, што гэта за месенджер. Ну, гэта Telegram, які поўнасцю празрачны, празрысты для ўлады. Гэта ўсё. У гэтага месенджера няма другіх якіх каштоўнасцяў, няма тэхналагічных інавацый. І можна забачыць па навінам з Расіі, што з дапамогай гэтага месенджера былі заблакаваны скам-званкі і ахвяры, людзі, якія праз званкі стараюцца украсці грошы і так далей. Таму гэта гаворыць о тым, што гэты месенджер абсалютна празрысты для ўлады. І карыстацца гэтым месенджерам, гэта перш за ўсё ставіць сваю прыватнасць пад рызык. Прыкладна такое ж меркаванне у нас ёсць ад Мікалая Квантыліані, эксперта ў лічбавай бяспекі. Давайте яго паслухаем таксама і вернемся, працягнем нашу размову.
с точки зрения безопасности есть базовая угроза мессенджера Max, потому что там не используется шифрование и юрисдикция российская. Это значит, что то, о чем вы говорите в мессенджере Max, будет известно вашему собеседнику либо собеседнице и, соответственно, российским спецслужбам и, соответственно, белорусским спецслужбам. Соответственно, это хороший инструмент массовой слежки и мониторинга вообще коммуникации пользователей. Пока на данный момент нет необходимости технической блокировать те или иные мессенджеры. Даже с точки зрения, если мы посмотрим на белорусскую ситуацию и репрессии в Беларуси, для белорусского режима Telegram самый удобный мессенджер с точки зрения репрессий, потому что можно с легкостью идентифицировать пользователей, найти экстремистские чат-боты в поиске, подписки и так далее. Ці ёсць верагоднасць таго, спадар Майк, што калі чалавек будзе ўсё ж такі камунікаваць праз іншыя месенджеры, напрыклад, праз Telegram, праз WhatsApp, і адначасова на тэлефоне альбо на планшеце будзе ўсталяваны Max, ён таксама будзе гэтую інфармацыю збіраць і перадаваць спецслужбам. Як гэта выглядае? Ну, у Тэлеграме ёсць магчымасць уключыць шыфраванне, каб ніхто, акрамя сабеседнікаў, не мог узнаць інфармацыю о гэтай размове. Таму такую інфармацыю Макс не зможа перадаць. Але Макс можа перадаць час, калі карыстаюцца Telegram-аплікацыя альбо другой аплікацыі. Можа перадаць інтэнсіўнасць карыстання гэтай аплікацыі, колькі дадзеных было перададзена і так далей. То значыць, гэта можа даць рызыку тым людзям, якія актыўна карыстаюцца Телеграмам альбо WhatsAppам, альбо другімі аплікацыямі, таму што на них будзе вісець якісь там кантроль, не кантроль, а хіба будзе вісець такая пагроза уключэння ў спіскі людзей, якіх правяраюць і так далей. Калі ўсё ж такі нейкіх небяспечных размоў не праводзіць праз гэтую прыладу альбо нейкія кшталту перапіскі рабіць, ўсё ж такі вядома, што Макс збірае тыя ці іншыя дадзеныя. Гэта кантакты тэлефону, гэта фотаздымкі, гэта доступ да мікрафону, да геалакацыі. Гэта інфармацыя таксама можа быць перададзеная ў нейкія небяспечныя спецыяльныя службы дзяржаўныя? Так, таксама. Уся інфармацыя, якую збірае гэты месенджер, яна перадаецца адразу. І гэта інфармацыя, яна дастаткова шырокая. Калі інсталюецца гэты месенджер Max, то можна забачыць, якія разрешэнне ён выдае на сачэнне за данымі. І ў гэтых даных вельмі дужа. Яны збіраюць усё, што могуць. Але вядома таксама, што ў Расіі будзе гэтая прылада перадусталяваная, гэты дадатак, і будуць прадаваць адпаведна смартфоны, у якіх ад пачатку ўжо ёсць Max. Ці калі мы ўлічваем, што гэта мытны саюз, ці можам сказаць, што беларусам таксама будуць даступныя тэлефоны толькі ўжо з усталяваным Максам? Конечно. Стратегія лічбавай інтэграцыі пачалася ўжо даўно і будзе праходзіць до 30-го года, і ў рамках гэтай стратегіі плануецца полностью уключыць усю інфармацыйную сетку і Беларусі да Расіі. Каб не толькі дзяржаўныя паслугі, але таксама і веб-сайты, прыклады і тэлефоны і ўсё гэта так далее. Таму можна чакаць, што ў Беларусі будуць таксама завазіцца дэвайсы, тэлефоны, планшеты з праінсталяваным Максам, і таксама у ўсіх працаўнікоў дзяржаўных інстытуцый, арганізацый таксама будуць вымушаць усталяваць гэтае прылажэнне ў сябе на телефон. Але агулам, ці можна неяк так уявіць, што гэта будзе аб'яднаны? То есть на сёння яны называюць яго як першы расійскі нацыянальны месенджер, яны кажуць пра тое, што там можна дзеліцца навінамі, што там банкі падлучаныя і дзяржаўныя нейкія паслугі. Натуральна, гэта абсалютна іначай выглядае ў Расіі і ў Беларусі. То якім чынам это можа перарасці ў адзіную прастору? Ну, выглядае яно по-разнаму, гэта так, але насамрэч унутры тэхналагічна гэта ўсё ідзе праз адны і тыя ж сервера, праз адны і тыя ж камп'ютары, якія кантралююцца Расіяй. Усе гэтыя дадзеныя апрацоўваюцца ў Расіі, і таму
ўжо лічбавая аснова заложена гэтай інтэграцыі. І гэта інтэграцыя пачалася даўно. І зараз ідзе наступны крок, каб інтэграваць яшчэ і патрабіцельскія аплікацыі, патрабіцельскія рашэння ў гэтую сетку, не толькі дзяржаўныя каналы. Ці можна будзе выдаліць гэтую прыладу, якая ўсталяваная па змоўчванні на тэлефоне альбо планшеце? Так, можна будет выдаліць, але для гэтага патрабуюцца тэхнічныя навыкі, бо калі такія аплікацыі прыўсталяваныя на тэлефоне, яны маюць параметры, каб заставацца ў гэтым тэлефоне нават пры выдаленні. Але пры мажлівасці анлоку, это такая спецыяльная функцыя, якая пазваляе усталяваць другое апраграмаванне на тэлефон, можна будзе выдаліць і поўнасцю гэты Макс і не мець ніякіх рызыкаў бяспекі. Каб не мець рызыкаў бяспецы, якімі варта карыстацца праграмамі, у прыватнасці для кантактаў? Ну, Telegram застаецца прыватным месенджерам, хаця сітуацыя з Паўлам Дуравым у Францыі паказала, што нават еўрапейскія спецслужбы таксама заінтарэсованы, каб сачыць за сваімі грамадзянамі. Ёсць яшчэ сігнал, ёсць другія месенджеры, не такія папулярныя, якія пазваляюць усталяваць шыфраванне паміж людзьмі, якія званяць другу, пішуць сообщения. І такія аплікацыі яны умяншаюць рызыку.